У гэтую нядзелю 5 чэрвеня адзначаецца Сусветны дзень аховы навакольнага асяроддзя або Дзень эколага. Заснаваны ён быў у чэрвені 1972 года ў Стакгольме на міжнароднай канферэнцыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па ахове навакольнага асяроддзя. Аб тым, з якімі праблемамі даводзіцца сутыкацца сучасным эколагам і ў чым заключаецца іх праца, нам распавёў начальнік Шклоўскай раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Міхаіл Любінскі. У сучасным свеце праблема аховы навакольнага асяроддзя ўстае вельмі востра. Работы ў эколагаў шмат, што не дзіўна, бо на іх плячах ляжыць няпростая ноша – не дапусціць парушэння прыродаахоўнага заканадаўства. Цели и задачи инспекции очень обширны, но в основном это охрана природных ресурсов и окружающей среды. И по таким направлениям, как воздух, земля, вода, это экологическая экспертиза, это все, чем мы живем и все, чем дышит этот мир. Забруджванне вадаёмаў, незаконнае знішчэнне зялёных насаджэнняў і многае іншае. Вось з чым змагаюцца работнікі інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Меры ўздзеяння на недобрасумленных грамадзян могуць быць як мяккімі, так и жорсткімі. Если человек осознал, что он делает не так, мы делаем ему предупреждение, выписываем предписание или даем рекомендации. То есть, если же собственник или физическое лицо не понимает или не хочет понимать, что он нарушает какую-то норму законодательства, тогда мы применяем административное взыскание в виде штрафа. Асабліва радуе, калі заўвагі інспекцыі не застаюцца па-за ўвагай і своечасова выпраўляюцца, як, напрыклад, сітуацыя з вось гэтым кар'ерам у Любінічах. Карьер был полностью с ноября месяца. Начались работы по его рекультивации, то есть и сполаживанию склонов. То есть карьер сейчас на данный момент приведен в соответствии с природоохранным законодательством. Высота разработки составляет практически 1 метр. А сейчас ведутся работы по его рекультивации, завозится органика. Все это будет перемешиваться для получения плодородного слоя и высеваться либо лес, либо сельскохозяйственные угодья. Яшчэ адна сфера работы інспекцыі – гэта правядзенне розных конкурсаў і акцый з прыцягненнем як дарослага, так і падрастаючага пакалення. Напярэдадні прафесійнага свята мы віншуем взаемработніку інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя і жадаем ім, каб колькасць парушэнняў прыродаахоўнага заканадаўства зводзілася да мінімуму, поспеху і безоблачных будняў.